Вітаю вас, шановні спадарыні і спадары. Я Астапук Іван, вучань 10 класа Павіцівського дзіцячого сада сярэдняй школы. З самого дзяцінства нам падабаецца слухаць і чытаць казкі, марыць, фантазіраваць, апускацца ў свет чараўніцтва. Мы вырастаем, і казкі з лёгкасцю змяняюцца жанрамі фантастыкі і фэнтэзі. Акрамя захапляльнага сюжэту, які багаты на прыгоды і чараўніцтва, творы гэтых жанраў заўсёды маюць філасофскі падтэкст, будзіць уяўленне. Дадзеная праца прысвечана даследаванню жанру фэнтэзі, знаёмству з творчасцю самых вядомых беларускіх пісьменнікаў гэтага жанру і іх творамі. У цяперашні час многія пісьменнікі ў сваёй творчасці звяртаюцца да жанру фэнтэзі. У юных чытачоў гэты жанр таксама пад нумарам 1. Менавіта таму тэма нашай даследчай працы жанру фэнтэзі ў сучаснай беларускай прозе. Для даследавання мы абралі наступную беларускую прозу. Раманы Святланы Аўдзейчык «Кніга здольных», Алексея Шэйна «Сем камянёў», Ксении Шталенковай «Адваротны бок люстра» і Лілі Ільюшнай «Ключ дарог». Выбіраючы творы для даследавання, мы арыентаваліся на тое, што абраныя творы рэкамендаваны для дзяцей і падлеткаў. Мэта нашай даследчай працы – асэнсаванне жанравай адметнасці сучаснага беларускага фэнтэзі. Задачу вы можаце ўбачыць на слайдзе. Даследаваўшы айчынныя раманы фэнтэзі, мы адзначылі для сябе, што асноўнымі жанравымі элементамі сучаснага беларускага фэнтэзі з'яўляюцца наступныя прыкметы. Нерэальны свет. Гэты свет не існуе і валодае уласцівасцямі, немагчымымі ў нашай рэальнасці. Так дзеянне ў рамане «Сем камянёў» адбываецца ў краіне эферыі з шароўнай прыродай. Расліны вышынёй у 3 метры, на вяршыні якіх знаходзіцца ліхтар. Трава са сцяблінамі шырынёй з далонь. Лядова-празрыстыя сцябліны якіх мяняюць колер пры пападанні сонечных прамянёў. Дрэвы пакрытыя ці то ліянамі, ці то спецыфічнай карой белага колеру, з доўгімі галінкамі, як іголкі дзікабраза. Жывы арох, што распадаецца на безліч залацістых парушынак. Дзеянне ў рамане «Ключ дарог» адбываецца ў мястэчку Смолвіль. Смолвіль – гэта глухое соннае мястэчка ў Йоркшыры, недзе на паўночным усходзе Англіі. Мястэчка, дзе ніколі не здараецца нічога цікавага і значнага. На самай справе такога горада няма. Гэта выдуманае месца і уяўляецца яно як ізаляванае месца пражывання. У творах фэнтэзі існуюць розныя спосабы трапіць у паралельны свет. Часам герой трапляе па сваёй волі. Так, у рамане «Адваротны бок люстра» галоўны герой трапляе ў паралельны свет праз люстэрка і вандруе па розных часах па ўласным жаданні, імкнучыся адкрыць тайну гэтых люстраных парталаў. Але часцей за ўсё ў беларускім фэнтэзі галоўны герой трапляе ў паралельны свет пры дапамозе сілы нейкай істоты або проста па выпадковасці. Так, у рамане «Сем камянёў» галоўны герой трапляе ў паралельны свет праз чароўны туман. А ў рамане «Ключ дарог» праз звычайныя дарогі, але асаблівым чынам – басанож. Галоўны герой трапляе ў паралельны свет поўны загадак. Галоўны герой беларускага фэнтэзі – гэта юнак з рэальнасці 20-21 стагоддзя. Юнак, які нечакана набывае суперздольнасці. Так, у рамане «Ключ дарог» галоўныя героі адкрываюць у сябе наступныя здольнасці. Бачыць смерць, кіраваць дарогамі, чытаць думкі. А ў рамане Святланы Аўдзейчык кожны з герояў мае свой асаблівы діем. Нехта мусіць уплываць на ўласцівасці вады, нехта можа падпарадкаваць агонь, іншы – тэлепат. У свеце сусветнага фэнтэзі можна сустрэць шмат стварэнняў, якіх нельга сустрэць у нашым рэальным свеце. Эльфы, гномы, гобліны, прывіды, вампіры. Цікава, што ў беларускім фэнтэзі іх амаль няма. Са стварэнняў мы сустрэлі міфічнага насельніка багны, балотнага чарвяка, у якога рот не меншы за 2 метры, 2 жоўтых вока вялізных памераў, ведзьмакоў і ведзьм. На праверку ведзьмы аказаліся дружалюбнымі, шчырымі, справядлівымі памочнікамі чалавека. Цікава, што калі звярнуцца да славянскай міфалогіі, то можна даведацца, што ведзьмы ў дахрысціянскі перыяд – гэта, хутчэй за ўсё, дасведчаныя жанчыны, якія пры жыцці адыгрывалі ролю берагінь роду, ведалі травы і іх лячэбныя ўласцівасці. Як і ў сучасным беларускім фэнтэзі, гэта героі з дамінуючымі станоўчымі рысамі. Абавязковым у творах фэнтэзі з'яўляецца наяўнасць магіі і магічных сімвалаў.
Так, у рамане «Сем камянёў» галоўны герой з заплюшчанымі вачыма больш выразна бачыць абрысы дамоў. Пустэльня, якая затуманівае думкі. І ў кожнага, хто па іх ідзе, у галаве грае музыка, якая прымушае вярнуцца назад у палон. Калі звярнуцца да рамана «Ключ дарог», то можна заўважыць мноства магічных момантаў. У час абраду ведзьмакоў з рук пачаў струменіцца пясок. Ногі, валасы, спіна – усё струменілася і зносіла ветрам, як пясчаны замак. Вядзьмарка доіць сцяну, якая дае смачнае малако. Тапкі, якія ходзяць самі па сабе без гаспадара. Люстэрка, якое дапамагае не так хутка старэць. А дудачка, якая замест прыгожай мелодыі выпускае шарыкі, якія падобныя да мыльнай бурбалкі, свецяцца зіготкім святлом. Калі паглыбіцца ў гісторыю славян, то становіцца відавочным культ шанавання такіх прадметаў, як люстэрка, дарога, ключ, камень, менавіта ў беларускім фэнтэзі. У цэнтры фэнтэзійнага рамана знаходзіцца авантурны сюжэт, як правіла, пошук або вандроўка. У рамане «Сем камянёў» галоўны герой здзяйсняе пошук жывой вады, схаванай у векавой загадцы. Раман «Адваротны бок люстра» – гэта сумесь пошуку і вандроўкі. Пошук частках чароўнага ключа, пры гэтым вандроўка па розных часах і ў розных умовах. Раман Святланы Удзейчык – гэта пошук таямніцы сакруму, каменю, які можа вызваліць народ ад праклёну. У кожным разгледжаным творы фэнтэзі на першым плане герой, яго перажыванні і ўчынкі, а яго суперздольнасці адыгрываюць дапаможную ролю. Так, у рамане Святланы Удзейчык дзіены суперздольнасці адыгрываюць дапаможную ролю, а на першым плане герой яго ўчынкі. Галоўны герой хвалюецца за будучыню сваёй краіны, імкнецца захаваць спакой і мір сваёй радзімы. Абавязковым у творах фэнтэзі з'яўляецца барацьба дабра і зла, пры гэтым яны раўназначныя. У рамане «Сем камянёў» галоўны герой змагаецца за свабоду эферыі, якую злачынным спосабам захапіў Вормар. У рамане «Ключ дарог» галоўныя героі змагаюцца з несумленнасцю, за якой стаіць мясцовы бізнесмен містер С. У выніку аналізаў твораў фэнтэзі мы прыйшлі да вываду, што аўтары падымаюць актуальныя праблемы, якія хвалююць сучаснага чытача. Праблема выбару будучага шляху, спачуванне бліжняму і міласэрнасць, адказнасць за свае ўчынкі. Праблема адносін бацькоў і дзяцей. Юнак Грэг кажа галоўнаму герою: «Бацькі заўсёды нам дапамагаюць. Калі ў цябе праблема з бацькам, то гэта не значыць, што і тое ж павінна быць і ў іншых». Падымаецца праблема сапраўднага сяброўства. Галоўны герой рамана «Ключ дарог» завярае, што сяброўства – гэта не проста сустрэча на вакацыях або прывітанне бывай па тэлефоне. Гэта нешта іншае, тое, што пражываеш штодня. У кожным з разгледжаных твораў падымаецца праблема вернасці роднаму краю. У кожным з кніг знаходзіш парады. Каб спазнаць сваю краіну, спачатку патрэбна яе палюбіць. Або той, хто збіўся шляху, страціў у дарозе нешта важнае, або проста не ведае, дзе шукаць патрэбнае, можа знайсці гэта ў доме, праз якія праходзяць усе дарогі свету. Не забываюцца аўтары на спрадвечныя пытанні сэнсу жыцця. Галоўная гераіня рамана «Адваротны бок люстра» кажа: «Часам, здаецца, цяжкасці будуць вечна, а потым раз і іх няма, і навокал ужо новы і радасны свет». І як бы ва ўнісон ёй кажа адна з гераінь рамана «Сем камянёў» Мірка. Спачатку нічога не можа зразумець. Усё здаецца нейкім цяжкім, бессэнсоўным, а потым пачынаеш думаць, і вось яно, і бачны і сэнс, і простасць, і прыгажосць. І не можа пакінуць чытача раўнадушным выказванне друкара Марціна, які кажа, што ў яго друкарні шыфруецца часта нейкае важнае паведамленне, якое я хачу данесці да чытача. І на пытанне хлопца, як гэта адбываецца, мужчына адказвае: «Ну вось глядзі, калі ў кніжыцы 7 раздзелаў, то каб расшыфраваць, патрэбна прачытаць 7-е слова ад пачатку кожным з 7 раздзелаў. І атрымаецца сказ паведамленне, якое я хачу данесці да чытача. І якім будзе здзіўленне падлетка, калі ён, натхнуўшыся раманам «Сем камянёў» і выкарыстаўшы дадзены алгарытм, прачытае пасланне ад аўтара гэтага твора. Не бойся, вер творцу, ён любіць цябе.
У працэсе працы мы высветлілі для сябе наступнае. Фэнтэзі – гэта свет прывабны для маіх аднагодкаў, бо дазвальняе патрэбу авантуры, фарміруе адэкватнае стаўленне да свету, актыўную жыццёвую пазіцыю. Па-другое, фэнтэзі прапануе годныя ўзоры літаратуры, якія валодаюць маральнай і мастацкай каштоўнасцю. Даследаваўшы творчасць Алексея Шэйна, Ліліі Ілюшынай, Святланы Удзейчык, Ксеніі Шталянковай, мы зразумелі, што не можам проста так развітацца з імі. Хочацца ўбачыць іх, задаць ім мноства пытанняў, даведацца больш дакладна пра іх жыццёвы і творчы шлях. Менавіта таму вучні і настаўнікі нашай школы арганізавалі віртуальную сустрэчу, якая адбылася гэтым летам. Было вельмі прыемна, што Лілія Ілюшына падтрымала нас. Падчас сустрэчы мы ўпэўніліся. Папяровыя кнігі не павінны быць забыты, бо ніякія гаджеты не заменяць прыемны пах старонак новай кнігі. Дзякуй за ўвагу.